Хейка, з вами Цэнтр беларускай салідарнасці і гэта недакладна. Шчырыя размовы аб Беларусі, якая жыве ў нас, хоць мы можам быць дзесьці далёка. Сённяшні наш госць Пётр Клюеў, класны беларускі музыка, удзельнік гурта ЛСП. Петя, прывітанне. Вітаю вас. Падчас падрыхтоўкі да інтэрв'ю я вырашыў запытаць у аднаго твайго добрага знаёмага некалькі фактаў пра цябе. Ой, шикарно. Мне сказалі, што ён вучыўся ў Італіі, Ну так. имеет сан священника, Не. возможно, масон. Ну, про святарство не, я не святар, вы что? Петя — человек-загадка. Ну, Раскажи, калі ласка, про себе. Кім жа ёсць Пётр Клюеў? гэта вы прачытаеце ў маёй будучай кнізе. Гэта якая выйдзе ў будучыні, ну, просто чалавек, які любіць жыццё, рухаецца наперад. Раскажы трошкі пра сваё дзяцінства. Дзяцінства было вельмі светлае, пазітыўнае. У Беларусі яно было ў горадні і ў вёсках побач з горадню на мяжы літоўска-польскай. Але ж мама вучылася ў Польшы, таму брала мяне як маленькага у Польшу на навучальны год. Там я праводзіў з верасня па травень, а лета ў Беларусі. Таму дзяцінства было светлае, пазітыўнае, бушавала гэты час 90-х, а я ў той час гуляўся ў цацкі, чытаў літаратуру і жыў з такім салодкім, беззаганным жыццём. Вось такое было дзяцінства. Цікавіўся шахматамі, пазней тэнісам, потым падключыліся і іншыя такія спартыўныя дзядзіны. Петя, ты вучыўся ў найлепшых, можа, еўрапейскіх універсітэтах. Не найлепшых, ну, пашанцавала выйграць стыпендыю, так, атрымаць досвед. Ты атрымаў такую класную адукацыю, але заўсёды вяртаешся ў Беларусь. Ну, Што так, цябе а цягне? навошта было атрымоўваць гэтую адукацыю? Для таго, каб выціснуць гэтую цытрынку інтэлектуальную на сваёй зямлі, зрабіць яе трошкі лепшай. Вось для гэтага. Мне здаецца, ну, у мяне проста такая была заўсёды любоў шчырая да зямлі сваёй. Як Кеннеді я падыходзіў да справы, што я магу зрабіць для краіны, а не краіна для мяне. Таму што мне прыкольней рабіць нешта іншым, чым атрымоўваць. Канешне, атрымоўваць прыемна асалоду ці нейкі узаемаабмен, так, энергетыкай, але больш стваральным бачу тэзу, што ты зрабіў, што ты можаш даць. А вялікую ролю ў тваім жыцці грае рэлігія. Як ты перажываў усё, што адбываецца з Кандрусевічам у гэтым годзе? Асабліва як каталік. Каталіцкая царква зараз перажывае вельмі магутны ўздым, я лічу, у Беларусі. Каталіцкі касцёл — гэта месца, дзе вы кожную нядзелю можаце прыйсці, дзе кожны дзень, і пачуць беларускае слова, беларускую мову. У касцёл рускамоўны беларус прыходзіць, сядае на лавачку, там святар кажа замбоны, прыгожа па-беларуску, харызматычна, літаратурна, і чалавек адчувае у касцёле, што ён рэальна ў Беларусі. І гэта вельмі файны не толькі духоўны такі вось мост яднання са сваёй зямлёй, але і культурызацыя. І таму вельмі хваляваўся за тое, што здарылася з яго эксцэленцыяй, таму што несправядліва. Гэты чалавек, які ў савецкія часы нёс духоўнасць у гады заняпаду, у гады забароны. Ён вельмі ў дарослым узросце пайшоў у семінарыю, навучаўся ў Петербурзе, даведаўся светскага жыцця, вельмі дасведчаны чалавек. І гэта тое, што з ім здарылася, ну, ведаеце, тут наогул цяжка пракаментаваць тое, што ў Беларусі адбываецца. Гэта мяне асабіста кранула і вельмі хваляваўся. Вельмі шмат і пазітыўных думак высылаў, мадліўся як мог, каб толькі ўсё было окей. Дзякуй Богу, яму атрымалася вярнуцца, таму што для гэтага чалавека самае галоўнае — гэта людзі. Дзякуй Богу, што ён зараз мае магчымасць з тымі людзьмі, якімі рэальна патрэбны, мець камунікацыю. Таму успрыняў гэта цяжка. Я быў вельмі на ўрачыстасці Божай Маці Ростафанскай. Я кожны год езджу на этой урачыстасці. Там таксама ёсць святая мша на беларускай мове падчас гэтых урачыстасцяў. Вядома, што ў гэтым годзе было менш людзей, але, паверце мне, мне было вельмі складана прамаўляць. Я першы раз убачыў сваіх землякоў.
Я перший раз побачив тих людей, які приїхали там, або тих, які білоруси, які живуть в Литві, які хотіли спіткатися з біскупом, хотіли разом з ним молитися. І сьогодні, коли я пересек межу, я попросив кіровцю стати, я став на колені, подякував Богу за вертання, поцілував землю. Це моя земля. Я вирос отсюда, я хочу тут бути, я хочу тут служити. І ніколи не виступав супроти Білорусі, завжди боронив інтереси Білорусі і буду це чинити далі. Саме цікаве мені подобалося на імші святой, коли він вернувся. Ну, не ведаю, може, відсотків 20 на той імші в костьолі у катедрі було, ну, реально, напевно, там, невіруючих, ці людей, які, може, там, абиякове католицтва, але не прийшли поглядіти на гэтага чоловіка, наколькі ён свідчить позитивно об духовності, чином, словом, ну, просто шиковно. Вельмі ганаруся, што наша ось земля мае таких людей, і Адельск — город-герой. Минул год от твоего интервью нашей Ниве. Мгм. У ім ты сказал, что у белорусаў ёсць праблема, яны не умеюць цаніць сваё. Апріоры любіць сваё. Это, дарэчы, праблема, ось, асабліва нашых зямель. Любіць сябе, сваё. Любі бліжняга свайго, як самога сябе. Гэта, ну, нават запаведь, так? І гэта моцны момант. Як ты лічыш, ці змянілася вось гэта стаўленне беларусаў да Змянілася, канешне. Гэты жнівень, гэта быў такі сацыяльны шэйкер, калі беларусы як нацыя дагналі і просто выйшла тое, што было там, на вонкавасць, нарэшце. Таму што раней, калі просто нейкія там пытанні пра ўладаў, усё гэта пра, ну, нейкі такі сорам гішпанскі адчувалі беларусы. Ну, гэта яны там нешта кіруюць, але гэта не мы. Ну, а жніўні, нарэшце, самае галоўнае адбылося станаўленне грамадзянскай супольнасці, канчатковае, калі людзі ў сваіх дварах пачалі выходзіць. Гэта вельмі прыгожа, моцна і рашуча. Зараз, канешне, цяжка, таму што ўсё гэта працягваецца. Людзі адчуваюць дэпрэсію, людзі адчуваюць... Але гэта выпрабаванне на шляху да праўды. У тым жа інтэрв'ю ты сказаў, што няма прарока ў сваёй айчыне. Як лічыш? Апостол Павел Ці гэта з'явіўся? казаў. Ці з'явіўся ён? Ці можна назваць Ціхановскую ці іншых лідараў пратэсту? Кожны Какой чалавек стиль? зараз лідар у пратэстах у Беларусі. Ён адчувае сваю магутнасць, перш за ўсё, праз тое, што людзі канчаткова зразумелі, што грамадства — гэта яны, гэта кожны з нас. Тэлеграм-каналы, дзе кожны можа неяк выказацца, сказаць там тое, давайте тое. Кожны чалавек, кожны адзінка — гэта лідар. І мне здаецца, гэта галоўны фактар, які, дарэчы, вось Тэлеграм як меседжер дапамог беларусам гэта, напэўна, асэнсаваць. Пратэсты ў Гародні. $40,000 чалавек Конечно, да, выйшла так. летам у Гародні. Ты чакаў такога ад свайго гораду? Так, таму што горадня — гэта заходні горад, дзе людзі мелі больш магчымасцяў выехаць за мяжу і паглядзець, як там і як там. Вы ж ведаеце, што вялікая колькасць насельніцтва па сённяшні дзень Беларусі ніколі не была, нават не то, што людзі не выязджалі за мяжу, яны не былі за межамі сваёй вобласці. І таму гарадзенцы, рэспект, людзі, якія ж, ну, у кагосьці праз працу, у кагосьці, ну, паездзіць на захад, паглядзець, як адбываецца, як існуе, як бы, ну, якія ёсць варыянты. А чым болей чалавек пазнае, тым болей ён канструктыўны, ён ведае плюралізм, дае магчымасці выбару. І таму, як бы, вось тут гарадзенцы, малайцы. Канешне, саветызаваная, дэнацыяналізаваная Беларусь у нас аднолькава, фактычна. Хоць і ёсць розніца там між захад, усход, поўнач, поўдзень, таксама можна Беларусі так падзяліць. Ну, не трэба дзяліць Беларусь. Но гарадзенцы проста мелі больш магчымасцяў, і сапраўды яны, як, ведаеце, ўсюды, я сам з горадні родам, ну, непрыняццё, ну, нейкая генетычная, вось гэтых савецкіх каштоўнасцяў, дзе табе кажуць, што ты шэры, ты нейкі там будуеш нейкую міфічную эканамічную сістэму, камунізм, якая, ну, не можа існаваць. Давайте мы гэта прызнаем, ну, гэта факт. І таму, як бы, людзі ў большай, проста ў большым адсотку
у нармальным канекце з рэчаіснасцю яны вось выйшлі. Я, гледзячы на твоім інтэрв'ю, заўважыў такую рэч, што ты вельмі шмат кажаш пра любоў. Твой новы проект называецца нават Love Machine. Love Machine, машина любви. Так. Я тебе хацеў запытаць, у такім, можа, незвыклым кантэксце. Так. Беларуская рэвалюцыя, ці з'яўляецца яна тваім такім ідэалам, таму што яна цалкам пабудавана на гэтай любві? Беларуская рэвалюцыя гэта цярністы шлях да праўды. Быццё ў праўдзе гэта вельмі вялікая праца. Гэта вельмі шмат трэба выкласці. Каб дасягнуць нечага, трэба прайсці вельмі шмат выпрабаванняў. І беларуская рэвалюцыя гэта перш за ўсё выпрабаванне. Гэта навука усяму свету, наколькі такія якасці, як цынізм, хлусня, адсутнасць каштоўнасцяў маральных, на жаль, у палітыцы, калі людзі пасыўна аддаюць уладу, а яны там хай разбіраюцца, вось якая за гэта плата. Цынікі такія, як, не буду нават казаць імя, дабіваюцца да ўлады, робяць што хочуць, а людзі потым, жах, як ж мы так дапусцілі. Ім прыходзіцца навёрстваваць за адзін жнівень тое, што трэба было будаваць. Я без прэтэнзій, у кожнага свой шлях. Але наш шлях такі цярністы, на жаль, і маю надзею, што гэта для ўсяго чалавецтва навука, што нельга так. І таму вось гэты добры вайб з любоўю, які я прасоўваю паўсюль, гэта гумар, пачуццё добрага настрою, яны перамогуць. А зло яно само сябе знішчыць. Вяртаючыся да тэмы любві. Так. Вельмі шмат на прасторах інтэрнэту інфармацыі пра твоё сексуальнае жыццё. Гэта проста сапраўдная легенда. Жоўтая прэса! Ну так. Так, але я хацеў цябе спытаць трошкі ў іншым кантэксце, таму што пра гэту тэму ўжо шмат хто казаў і размаўлялі. Хто з'яўляецца галоўным секс-сімвалам Беларусі? Галоўным секс-сімвалам Беларусі? Ну, я б даў, канешне, нейкай гістарычнай постаці вось гэты сімвал. Мне здаецца прыкладам мужнасці, прыкладам эстаблішменту, на які мы мусім Кастусь Каліноўскі. Каліноўскі гэта быў чалавек адукаваны з разуменнем і змест салодкага жыцця. Ён выбірае ідэалы нацыянальнай ідэі, каштоўнасці. І змест таго, каб там купацца ў раманах і існаваць у пострамантызме канца 19 стагоддзя, ён, хоць таксама гэта ідэал бунтарства, так, адзін з ідэалаў рамантызму, ён аддае сваё жыццё на алтар вышэйшых каштоўнасцяў. Каштоўнасцяў вольнасці народу, вольнасці духу. Уявіце сабе гэтыя лісты кожны раз, калі я перачытваю, чалавека павесяць там праз некалькі дзён, а ён піша вось гэтыя звароты. Змест таго, каб прасіць памілавання ў імператара. Вось гэта моц духа, вось гэта вытрымка, вось гэта секс-сімвал, я лічу. Вось гэта, секс гэта сакральная рэч, якая як бы для працягу роду людскога. І вось працяг існавання роду беларускага, гэта Кастусь. Ён настолькі выбіў сваёй харызмай, даў натхненне. Кожны раз, калі цяжка, ўжо здаецца неяк змагацца з вось гэтым злом, якое ў Беларусі. Узгадывайце Каліноўскага, наколькі чалавек перад абліччам смерці проста ішоў наперад, як танкер. Таму адназначна. Вось. А з сучасных, я думаю, што кожны беларус гэта секс-сімвал. Улічваючы тое, што сённяшні свет пабачыў гэтым летам такі моцны прыклад салідарнасці. Я ўж не буду соты раз казаць пра гэтыя там абутак і воду. Сам гэта дасведчыў, бачыў. Кожны з нас гэта такая не маленькая, но і вялікая машына любоўі. Таму кожны з нас гэта секс. Тады пытанне, як да музыкі. Якая самая сексуальная песня ў Беларусі? Беларусі? Яна яшчэ, напэўна, не напісаная. Давайце пакінем гэта на будучыню. Але так, песен у нас шмат. Беларуская мова дужа мілагучная, гэта не сакрэт. Колькасць галосных, якія ў нас ёсць. І гэта яшчэ паказалі песняры. Адзін з самых такіх буйных, я б сказаў, візіт у ЗША яшчэ ў 70-е гады, калі гурт з БССР сустракалі як нейкую савецкую, думалі, што тут нейкія зараз прыедуць, а тут бац,
там на партытуры, на галасы, там фа-фа-фа-фа-фа, все раскладзена, прыгожа гучаць. І я думаю, што самай такой, напэўна, сексуальнай песняй была б агулам нейкая такая песнярская вось гэта тэма беларуская, но якая пераходзіць у сучаснасць, таму што сёння з'яўляюцца новыя музыкі файныя, і я думаю, што яна якая песня самая сексуальная, да наогул уся песня, што кожная песня, што на беларускай мове, якая спяваецца мелагучна, яна апрыорі так. Добра. Трошки про твою творчасць. Ёсць у тебя такая выдатная песня «Маленький принц». А принц кричал им вслед с башни: зачем мне золото и бумажки? Зачем мне руки? Зачем мне ноги, если я одинокий? Яна такая вельмі складаная тэхнічна, і вось мне цікавіць пытанне, чаго тут больш? Нейкай творчасці, менавіта натхнення, можа быць, ці тэхнікі? Усё Які разам. баланс? Усё Як разам. ствараюцца вось такія складаныя мелодыі? Да не магу вам сказаць. Гэта вельмі непрадказальны працэс. Ты можаш быць у душы, ты можаш нешта гатаваць, ты можаш гуляцца з дзеткамі, нешта рабіць. І бац, табе нейкія меладычныя алегорыі. Таму што для мастака, для кампазітара, для звычайнага чалавека, напрыклад, на вуліцы пара, якая цылуецца, гэта пара, якая цылуецца. Для мяне гэта нейкія мелодыі, гэта нейкія думкі, гэта нейкія алегарычнасці. Я магу за раялем зімітаваць струйку вадзічкі, кубак кавы, які падае, крык, жах, сцэну пужання. І таму песні гэта перш за ўсё пераказванне эмоцый, якія кампазітар бачыць. Перажываў энную хвалю эмоцый тады. І вось такая прыгожая мелодыя нарадзілася, і Олег напісаў прыгожыя словы. Вельмі файная такая вось калабарацыя ў нас, і у будучыні яшчэ вось будзе шмат файнага. Пытанне пра працу у ЛСП. Я вызову моделей, шатенок и брюнеток. Как мы их хотели, подбрось монетку. Орел, что? Режь. Орел, что? Режь. Орел, что? Режь. Орел. Еще раз. Як у вас ідзе супраца? І пытанне ад гэтага нашага агульнага знаёмага. Олег Деспот. Ён чалавек, ён прафесіянал, ён адказны. Я шчыра скажу, калі я з ім пазнаёміўся, бо вельмі шмат музыкаў, нотка рок-н-рола мусіць быць, але калі яна толькі нотка рок-н-рола, а за гэтым не стаіць плённая праца, працаздольнасць, КПД, цяжкавата. А гэты чалавек прафесіянал, КПД проста касмічны. Тэксты шыкоўныя, рыфмы, думкі. Чалавек бачыць, чалавек адлюстроўвае. Усе мы, прафесійныя музыкі, трошкі дэспаты у сваіх такіх вось. Таму не толькі ён, можа і я і іншыя. Таму гэта нармальна быць такім вось чалавекам адказнасці, а так ён адначасова з гэтым шыкоўны, добры чалавек з выдатным пачуццём гумару. Можаш расказаць пра самую смешную, дзіўную, анекдатычную рэакцыю на твою творчасць, якая табе прылетала ў дырэкт? Анекдатычную, смешную рэакцыю. Гэта калі, я б сказаў, напэўна, Киев Vibe фестываль яшчэ ў 19-м годзе. Там 1000, можа, 8 чалавек было ці 7. Выступала Пошлая Молли, потым выступаў Маргенштерн, а потым выйшаў на сцэну я за сваім праектам «Love Machine» у белым гарнітуры. Гэта было 19 хвілін дистракшена, бо мне гэты праект вельмі дзіўны, там такое эксперыментальнае тэхна. І вось мы зрабілі разам з Краштюн, Женя ёсць такі файны музыка. І, карацей, там быў рок-н-рол. Я там нейкія залпы выконваў, нешта разбіваў, граў, спяваў. Гэта была такая энергетычная нейкая
везувій энергетычны, нейкія, ну, просто был шквал энергии, и у зале люди, некаторыя былі ў захапленні, некаторыя пужаліся ад маёй прысутнасці. Гэта, вось я б сказаў, той выступ у снежні, напэўна, быў адзін з самых неардынарных, і калі я сыходзіў са сцэны пасля выступу, гітарыст гурта ПТВП, і ён жа грае у нас в ЛСП, якого ж гурт The Doctors, такі вельмі дзіўны праект, цікавы, новый, ну не новый, я на яго адрадзіў. Ён запытаў мяне: Петя, што ты? Не хто ты, а што ты? Таму што, ну, насамрэч, так, што ты, як бы, таму што настолькі было рок-н-рольным быў такі выступ, там былі такія, гэта быў акцыянізм, што я, напэўна, той бы дзень адзначыў, што адзін з самых незвычайных. Ну, калі цябе пытаюць пасля твайго выступу, што ты, ну, вось весела, вось такая гісторыя. Давай згуляем такую невялічкую гульню. Я называю гурт, а ты спрабуеш патлумачыць, у чым яго феномен. Окей. Молчат дома. Давай со мной пой грустную песню. Без смысла роля, где же Иисус? Ну, они же молчат. Відавочна, ў гэтым і феномен. Я думаю, что тут все просто. Вось так. Добра, ніцкіс. Як нешта яскравае, што вядзе далей, як думкі за каваю жыць і не сталець, як сэрца пазычыць і не забіраць, я ведаю правілы. Я думаю, што асабіста дзелюся. Хлопцы малайцы, робяць сваю справу. Тэмбр вакаліста. Ён адразу пазнаецца. Респект, так. Ну і адпавядаюць запыту беларусам у той музыцы, якую яны хочуць чуць. Шмат у каго такі ёсць а-ля рок, такі вось дух, і гэта закатвае. І крута, респект, файна. Людзі сублімуюць сваю энергетыку. Так хочу тебя узнать, остальное сейчас. Я хочу тебя узнать, что мы живы, все живы. Не мог не спытаць ЛСП. Гэта геніальнае слово Олега. Респект, канешне, царство небеснае, Рома англічанін. Ну а потым атрымалася і нам, іншым удзельнікам гурта, далучыцца да Олега і дапамагаць яму несці любоў, радасць, рок-н-рол і быць вось гэтымі артыстамі, якія забіраюць праблемы ў моладзі і дапамагаюць ім гэта пераварыць. Давай трошки про твой переезд. Може, что стало апошняй кроплей для такого переезду? У Беларусь я абавязкова вярнуся, я люблю гэту зямлю. Просто я разумею, што зараз той час, які ідзе, а маладосць, яна ідзе. Трэба выкарыстоўваць з найвышэйшым КПД. І атрымоўваецца, што там, калі б я застаўся, то ён быў бы ніжэйшым. Справа ў тым, што вельмі цяжка пісаць музыку, калі на вуліцах адбываюцца такія рэчы. Калі на жніўні ў мяне дачка, калі я яе клаў спаць, пыталася: а чаму на вуліцы выстралы у каменнай горцы і бах-бах вось ад гранат. Ну, цяжка. І таму я ўсё ж такі вырашыў з любоўю да сваёй сям'і, не з эгоістычных пачуццяў, а з альтруістычных на бліжэйшых людзей, якіх я несу адказнасць, на нейкі час весці нейкую добрую справу сваю з іншых межаў, паглядзець, як яно і што яно, і пры гэтым быць лепей недзе. І быць, і працаваць, ствараць, чым быць там, где, можа, і трэба было бы быць, але пры гэтым фізічная прысутнасць была бы пад пытаннем, таму што, ну, все мы разумеем, што культура нізкіх дзеячоў, як бы, ну, гэта такая штука, трэба быць асцярожным. Усё ж такі, напэўна, музыкі, паэты патрэбны, можа, больш жывымі, чым памерлымі. Як ты себе адчуваеш тут, у Варшаве, у Польшчы? Так, слухайце, падобны менталітэт, культура. Для мяне ніколі не было праблемаў. Вось людзі кажуць, там я пераехаў, ага, цяжка. Зноў ж такі вяртаемся да гэтага моманту, што я магу прывнесці ў грамадства, дзе я знаходжуся, а не яно мне. Я разумею, што ў людзей некаторых не хапае ўнутранага духу, яны шукаюць, запоўніваюць гэтую пустату, якая там унутры, але прикольна быць тым, хто дае, напоўнівае. А для гэтага трэба рабіць проста некалькіх простых рэчаў. Петя, ты вельмі добра ведаеш як беларускую, так і польскую культуру.
Як ты лічыш, у чым ёсць адрозненне паміж Беларусью і Польшай? Ну, наогул Еўропа дзеліцца на две часткі. Часткі рымскай культуры і візантыйскай культуры. Усе мы гэта ведаем, раскол. І гэта бачна ў архітэктуры, у менталітэце, гэта бачна ў шмат такіх момантах. І вось, ну, Польшча гэта краіна рымскай культуры, у якой таксама прысутнічае нейкі візантыйскі акордзік, здаецца, колькі з 39 мільёнаў, здаецца, праваслаўных, у Польшы недзе 800 тысяч. Вось. Беларусь жа гэта мяжа, вось, дзе праходзіць гэтая візантыйская рымская культура. Хоць усё ж такі з вялікай павагай ставлюся да ўсіх канфесій, але ў нас у кожным горадзе ёсць ратушы, у сэнсе ў кожным абласным цэнтры, і не толькі нават у некаторых, што паказвае, што мы еўрапейская культура, рымская культура, магдебургскае права, ратхаус і гэтак далей, так? Але ўсё ж такі вялікая колькасць таксама людзей з візантыйскай культурай. Мы ідзем вось па гэтай мяжы, і таму у нас абсалютнае ўзаемазразуменне. Розніца у тым, што ў нас больш акцэнт візантыйскай культуры ёсць, чым у Польшы. Ну і фактычна, я б сказаў, з гэтага выходзяць усе моманты адрознення. Вось у тым, што прысутнасць візантыйшчыны, ну я не кажу, што гэта дрэнна, гэта таксама прыгожая культура, но яна прысутнічае ў большай ступені, і таму усе карані адтуль. Ці ёсць нейкае асаблівае стаўленне палякаў да беларусаў у сувязі з усімі гэтымі падзеямі, якія адбыліся ў нашай краіне? Палякі бачаць на беларусаў, наколькі ў нас салідарнасць падымаецца. Я думаю, што і іх гэта натхняе, яны ўзгадваюць гэты момант. Канешне, адбылася візуалізацыя на ўвесь свет ментальнасці культурнай, што у нас нават такія рэвалюцыі культурныя, мы не здольныя, мы не людзі гвалту. Мы не людзі нейкай там вось такога, у нас адсутнічае паўднёвы такі вось гэты дух, які прысутнічае в Украіне, там у нас нельга параўноўваць, а шмат хто любіць, гэта некарэктна. І упэўнены, што палякі з большасці з пазітыўным вайбам бачаць на нас і здзіўляюцца, як так вось можна пры такіх гнётах быць такім па сённяшні дзень інтэлігентным, культурным і адукаваным чалавекам, як беларускі чалавек у большасці. Переходзім да бліца. Гародня ці горадня? Канешне, мне бліжэй горадня, хоць я разумею Караткевіча, але гістарычна горадня. Вернасць ці рок-н-рол? Верны рок-н-рол, але рок-н-рол з ноткамі вернасці. Бо гэта знішчэнне, калі толькі рок-н-рол без вернасці. Бутэлька гарэлкі залпам у шоу-піска. Гэта правда была гарэлка ці ўсё ж такі Вино. вада? Там было вино. А давайте мастер-класс от маэстро. Просим. Просим! Не, но вы не знаете, что потом Кто-то будет может происходить, тушь, может ребята. тушь изобразить кто-то? Я магу шмат выпіць, вельмі шмат. Это такая вельмі дрэнная здольнасць. Яна робіць з табой такія жахлівыя жарты, таму што калі ты можаш выпіць 100-200, а калі ты можаш выпіць большай колькасці, не буду іх называць, таму што гэта грэх называць такія колькасці. Там было вино. Но вино, бутэлечку вина магу пригаварыць за секунд 12-15. Так. Виноградники Петра Клюева, так. Ты не толькі лап-машын. Гэта такія, ведаеце, гэта славянскія такія здольнасці чалавека са спартыўнай генетыкай. Тата же мяне майстар спорта па пяцібор'і. Вось, таму і пафехтаваць, і паплаваць, і пабегаць, і на канях паездзіць, з пісталета пастраляць, дарэчы. Вось гэта ўсё. Ну, я люблю шахматы, вялікі тэніс і більярд. Басейн, канешне. Здароўе, і таму, як бы... часам люблю адпачнуць трошкі, адпачыць. Ну, гэта так, чалавечыя такія якасці, так. Таму бутэлечка віна там была, а не гарэлкі. Была таксама гарэлка розная, у розных колькасцях, ну там віно, здаецца, было. Згушчонка рагачоўская ці глыбоцкая? І тая. Чаму б не? Мікс. Купала ці колас? Мне бліжэй купала.
Мы пераможам. У нас няма іншага выбару. Вялікі дзякуй за размову, Пётр. З вами быў Цэнтр беларускай салідарнасці, і гэта недакладна. Лайк, падпіска і да новых сустрэч. Дзякую.